Еврорадио.FM. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. В студії для вас працює Змітер Лукашук. І наш стрим можна не тільки слухати, але і глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. Бубнач вядомага джазового колективу Apple T, а так само выкладчик універсітэта культуры Александр Сапега выдаў чарговую сваю кнігу, ужо трэцюю, дарэчы. Кніга называецца «Маракеш». Вельмі цікавая назва і вельмі цікавая кніга. Про тое, як музыкант вырашыў пасунуць на кніжнай паліцы Віктора Мартиновича, Андрэя Горвата, а можа нават і саму Светлану Алексіевич, што яго на гэта падштурхнула, мы зараз і пагаворым з героем нашай праграмы «Госць у студыі» Александр Сапега. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, Дмитрий. Добрый день, паважаныя сябры. Спадар Александр, давайте вось з самага пачатку. І музыка гурту Apple T, і выкладчык ва універсітэце, і заснавальнікі, дырэктар конкурсу бубначоў «Барабанны біт». Шмат яшчэ, відаць, чаго там ёсць, я ведаю, і дзеці маленькія, якім трэба шмат увагі ўдзяляць. Што падштурхнула стаць на вот гэтую літаратарскую сцязю? Ну, гэта гісторыя пачыналася, я памятаю, 13 гадоў таму. Захварэла моя жонка, Жанна, і ляжала ўжо дома. У мяне была такая запісная кніжка, я там заносіў такія гісторыі, якія збіраў з музыканскага жыцця. І я пісаў так тэзісна. Гэта значыць, там 2-3 словы, і мне яны у будучыні павінны былі штосьці падсказаць, і я вспомню гэту гісторыю. Дык вось не. Некаторыя зрабіліся зусім я не помню іх. І яна кажа, ты возьми і запішы. Як апавяданні небольшие. Я говорю, так я ж не письменник. Она, такая, что письменник? Ты просто напиши для себя, как помнить. Я написал пару историй. Она кажет, так у тебя добро отрымливается. Бачишь, можа и книжка надрукуватися. Я так посмеялся. Да не, что ты. А потом, ведаешь, потом я так утягнуўся в эту справу. Мне падабаўся сам працэс. Гэта значыць, словы, калі іх памяняць месцамі, яны мяняюць значэнне сказа, так? Яны ввогуле можна як лего такое собираць. І мне да гэтага часу гэта падабаецца. Можа гэта не цікава, таму што я не прафесійны чалавек такі, і у меня былі праблемы з мовамі, што з рускай, што з беларускай, але ж з літаратурамі было ўсё добра. Недавно я глядзеў сваё пасведчанне аб заканчэнні школы і бачу па літаратуры па-рускай, па-беларускай 5, а па мовах 3. Так вось я свой, так сказаць, экзамен зараз пераздаў. Дарэчы, вось, спадар Александр, я сёння прачытаў такую у Фейсбуку цікавую фразу, яна гучыць прыблізна так. Калі людзі пишуть, але самі не читають нічого, ось тоді страшне і починається. Пам'ятаєте, з дитинства жарт «чукче не читатель, чукче писатель». Так от, а ви самі, все ж таки, накольки ви у літератури, накольки любите читати? Що? Я зрозуміла. Зараз менш читаю, і ми поза кадром з тобою розмовляли, що у мене маленькі діти, і треба займатися другою діяльністю. Я читаю, але це кніжкі дзіцячыя, так. Але я люблю чытаць. Я люблю чытаць, і калі навінкі выходзяць, Горвата я ламануўся перед Новым годам. У тебе убачыў у Фейсбуку, што выйшла новая кніжка. Прыбег туды на тэатральнай касы,
А ўжо няма. Вы кажаце про другую кніжку, Про другую прэм'еру, кніжку, да? так. Першую я прачытаў. Андрей Иванович, тут вось у Александра Сапеги Другой кніжкі няма. Кніжкі вашай другой нема. Але сказалі, што трэба пачакаць, і можа яна ўжо прадаецца. Я схожу, куплю. Але ж было такое, што я хацеў купіць 2-3, каб і сябрам нейкім там на празднікі падараваць. А навошта вам дараваць сябрам кніжку Горвата, калі вы можете сваю кніжку падараваць? Тады яшчэ маёй не было. Зараз у вас перад гэтым 2 кніжкі ёсць выдатныя. Вот як называецца 100 чашак яблочного чая и яблочный чай в прикуску. Вот 2 книжки вышли уже. Ёсць што дарыць. Так. Першая фактычна уже нема, потому что она такая была першая, и я пораздоровал усім, и у меня только осталось, может, 2-3 экземпляры, и она там с фотографиями такая красивая. Ведаеце, я вот неяк так пропусціў гэтую вашу літаратурную частку дзейнасці і не маю гэтых кніжак, а вот рыхтуючыся до нашай праграмы прачытаў, знайшоў нейкае ваше такое даўняе інтэрв'ю Ультрамузык, дзе вы там у канцы кажаце про тое, што Вайцюшкевіч па дарозе ў Варшаву чытаў вашу кніжку і там рагатаў так, што весь аўтобус на яго глядзеў. І я так думаю, хочу і я такую, а оказывается, ўжо і нема. Вот табе на позна. Зараз ты будзеш мець новую кніжку. Тут яна таксама яна працягвае ўсю тую ж тэматыку. Цікавыя, смешныя гісторыі, а можа і не смешныя, бо ёсць і не смешныя гісторыі, з жыцця, засяроддзя, скажем так, музыкаў, мастакоў, актораў, усіх ты... Я, напэўна, ведаю, што ты ўсіх іх знаеш, таму што ты ў нашым крузе, так скажем. І вось яна толькі адрозніваецца тым, што ёсць частка невялікая, адкажу сразу, пра Маракеш. Пра Маракеш, пра мае адносіны з гэтым горадам, які мне вельмі падабаецца, і всем раю там пабываць, таму што там ёсць і дарагія, багатыя атэлі, а ёсць і можна спакойна і танней адпачыць, чым у нас в Беларусі. Я вам кажу гэта, і там цікава, таму што там ёсць гісторыя. Вось менавіта ў Маракеше. Маракеш — гэта старая сталіца Марока. Там ёсць гісторыя. Трэба там пабываць. Спадар Александр, вот вы сказали, што як і першыя 2 вашыя кнігі, так і гэтая, яна ў прынцыпе у пераважнай большасці складаецца з гісторый, такого, з музычнага асяроддзя, што здараецца з музыкамі, побач з ім. Але вот ведаеце, як мы памятаем, што рок-н-рольшчыкі, гэта што ў іх там? Секс, наркотыкі, рок-н-рол. І калі вот выпадкі з гэтымі асноўнымі 3 часткамі жыцця музыканта апісваць, так што ж это атрымаецца? Альбо там суцэльныя нейкія прыколы сексуальныя, альбо алкагольна-наркатычныя. Но мне здаецца, што это такі штамп пра музыку. Гэта ж, ты ж ведаеш нас. Сам же з Варашкевічам колькі год разам. Так не можна так сказаць, што все такія. Але ёсць такія гісторыі. Я, яснае дело, што укрываю імёны герояў. Можа, хто-то і зразумее, про каго там написано. Але, не гэта галоўнае. Галоўнае то, што усе гісторыі, як мне здаецца, все пра дабрыню, пра сяброўскія адносіны, пра якія-то нештатныя сітуацыі, якія вызываюць рогат, так у калег. І яшчэ, вось, я хацеў сказаць, вось, я паспрабаваў у гэтай кнізе раздзел напісаць на беларускай мове. Стварыў гэта чыста выпадкова. Я перапісваўся, і я сябрую з Сергеем Шупай. Ён мяне, мой научны руководитель, скажем так, быў па беларускай мове. Хутчэй ён такі быў настаўнік, правяраў маё валоданне мовай, і
І мне здаецца, што гэты раздзел цікавы, там што я хочу прачытаць, тому што я там сфармуляваў добра, значыць, што вось тады я напісаў цэлы раздзел па-беларуску. Мне здаецца, што асноўныя інстынкты можна перадаць толькі роднай мовай. А чаму? Гэты раздзел па-беларуску, але ён пра пахі, так? Справа вось у чым. Зусім несвядомлена я выйшаў на тэму пахаў і зразумеў, што пахі цесна звязаныя з пачуццёвасцю, рэўнасцю, запалам, фліртам, здрадай, сэксам і нават помстай. А з другога боку пахі гэта каханне, вернасць, шчасце і боль. І там, звязаныя з рознымі пахамі, па-першае, з адэкалонамі, з духамі. А вот пра ўсё гэта, пра пахі, якія перадаюць секс, там, боль, здраду, каханне і ўсё такое, я так зразумеў з вашых слоў, што я неяк так прасцей і лепей пісаць па-беларуску пра ўсё гэта. Так, таму што я пісаў на рускай мове, зразумела, але потым папробаваў на беларуску перакласці і папытаў сваіх калег, з которымі я работаў, это Лёша Крышталь і Дзіма Хаменка. І яны мне падбодрылі, сказалі, так пішы па-беларуску, атрымліваецца добра. Было неяк мне, баяўся, так, што, як атрымаецца, таму што па-беларуску я не пісаў. Таму я звярнуўся да Сергея Шупы. Сергей Шупа меня падбадзёрыў, сказаў, што ўсё зробім, я яму высылаў там свой кавалак на беларускай мове, і ён практычна пісаў, ўсё добра, але ж там, это аканчанне, там где-то что-то там падпраўляў. Мне гэта праца вельмі падабалася. Я так яшчэ болей заўважаў Сергея. Дарэчы, ён прыйдзе на прэзентацыю. Я так узрадаўся, ён напісаў, што ён прыйдзе. Я напісаў ра-ра. Да, а адразу, каб раз ужо на эту тэму закранули, 11 лютага будзе прэзентацыя. Так. Будзе прэзентацыя у кнігарні Логінаў. Я і друкаваўся ў гэтай кнігарні ўжо трэці раз. Яна будзе праходзіць 19-е, прыходзьце, калі ласка, хто зможа. Это панядзелак, па-майму. Прыходзьце, я там буду вас частаваць, чым я яшчэ не прыдумаў, штосьці прыдумаю. Такая автограф-сесія. І автограф-сесія будзе, да, такая. Там будуць граць, можа, з Мішай Філіпеняй мы вчора дамовіліся. Міша Філіпеня і Федя Федарук з лепреконцаў акардеон. Так, каб зрабіць такую вальяжную атмасферу. Нешта такое, каб матывы Маракеша нагадывала, музычныя. Ведаеш, матывы Маракеша, мне здаецца, все-таки гэта барабаны. Бубны всякие. І я б сам сыграў, а што? І падпісваць это будзе. Таму будзем... я хлопцам падскажу, можа, што-нибудь сыграюць такое адтуль. Я на плошчу Альфна хадзіў даволі часта, і каб паслухаць там цэлыя ансамблі барабаншчыкаў, яны іграюць, абалденна просто. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях барабаншчык, выкладчык, пісьменнік Александр Сапега. Мы працягнем праз хвіліну. Буває раз на рік, мільярда еро, 5 на чоловічий вік, берег океану, гітара на піску. І я хочу сказати, що шукав саме таку. Вона з іншої країни, нам бракує слів, а море коло сонця. Припинили спів, стріли загустили, навели приціл, але піднявся вітер, застив їм очі прил. Були ми на прицілі, тюманкмо на мій. Про те, що не відбулося, шкодуємо самі. Чому пізно розумієш, як маєш, то тримає, це ніколи не забуду. Гітару грає.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Гадзіннік суднага дня, які вымірае ў хвілінах час, які застався чалавецтву да поўнай гібелі, замёр на 2 хвілінах. Гэта сімвалічны гадзіннік. Быў створаны часопісам Чыкагскага універсітэта, бюлетэнь вучоных атамшчыкаў яшчэ ў 47-м годзе, калі ўпершыню была ўсвядомленая магчымасць гібелі планеты ў ядзернай катастрофе. Стрэлка засталася ў той жа небяспечнай пазіцыі, што і ў мінулым годзе. У заяве рэдакцыі часопіса гаворыцца, што гэта азначае нармалізацыю вельмі небяспечнага свету. І гэта 3-й год, калі стрэлка замірае ў такой пазіцыі. Першы год быў у 1953, калі і ЗША, і СССР праводзілі выпрабаванні вадародных бомбаў. У суседняй Украіне магчыма абвесцяць эпідэмію адзёра. Прынамсі ў Харкаўскай вобласці ўжо 140 выпадкаў захворвання адзёрам толькі за тыдзень, з іх 42% дзеці. Лятальных выпадкаў пакуль няма. Александр Лукашенко назваў беларусам расхлябаных і разбэшчанымі. 25 студзеня ён выказваўся наконт сітуацыі з перапрацоўкай адыходаў і выпрацоўкай другаснай сыравіны. Маўляў, у іншых краінах тару вырабляюць з другаснай сыравіны, а ў нас мы, маўляў, багатыя, цытуе Лукашенко Белта. Мы проста расхлябаныя і разбэшчаныя. Адміністрацыя прэзідэнта ўжо атрымала даручэнне ўзяць праблему пад жорсткі кантроль. Нагадаю, што ў снежні Лукашенко ўжо прапановаў адмовіцца ад выкарыстання пластыкавай тары, бо яна шкодзіць навакольнаму асяроддзю і здароўю людзей. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях вядомы барабаншчык, удзельнік джазавага калектыву Apple Tea, выкладчык і пісьменнік, калі хто не ведаў, Александр Сапега. Александр Сапега выдаў ужо 3-ю сваю кніжку. 3-я кніжка называецца «Маракеш». Яна, як і першыя дзве цалкам, я так разумею, а гэта збольшага пераважна складаецца з такіх музычных гісторый, дакладней гісторый, якія здарыліся з музыкамі. Тым не менш, гэта першая кніга, дзе спадар Александр паспрабаваў сябе у якасці беларускамоўнага пісьменніка. Вот тут уже в первой части нашей размовы шмат говорили, як стваралася, як ішлі до этой книги. А зараз давайте, может быть, прочитаем что-нибудь, как люди уявление створили. Ну так, как уявить себе эту участку, уявите, что кожная гісторыя гэта звязана з пахам духоў, адэкалону, нават пены. А не, пена это про Маракеш было. Это когда кабеты прошли с пахом пены для галення. Ну там лака для волосов. Ну, кожнае что-то звязано. Ну, для мяне это была выпадковая такая, и я вельмі ўзрадаваўся, калі зразумеў, што гэта тэма нормальная. Ну, вось, послухайте. Ёсць там і пра секс, і пра ўсё, ёсць і пра боль, і пра жаль. У мяне ж і жонка першая ад рака памерла, ёсць і пра яе, пра апошнія духі, скажем, такая невясёлая гісторыя. А вось из весёлых такі, вот, памятаеце, былі духі Испахан? Такая бутылечка черная, такая с ориентальными такими оздоблениями. Вот. У яе была заўважная шчарбіна паміж верхнімі зубамі. І гэта надавала ёй вобраз хулігана пад... Яна і паводзіла себе, як падлетак. Вось толькі цяжкі ўсходні водар духоў Испахан зусім ёй не пасаваў. Я не буду с тобой трахаться. Ты занадто добрый для мяне. І все же яна прысунулася да яго бліжэй. Ты так пяшчотна цалуешься, ты не такі, як усе чувакі. Яна ўзяла яго за руку. Давай не будем цалавацца, а будем лашыць адзін аднаго і пры гэтым глядзець вочы ў вочы.
Так скончылася на такім загадкавым там, і што ж там далей? Ну, гэта здаралася са мной, гэта было на першым курсе. Магу раскрыць сакрэт такі. І нічога не было, нічога сур'ёзнага не было, таму што ёсць такія, ведаеш, такія дзеўкі, як пацаны. Вось яна такая была. А гэта быў першы курс, і было не шмат у мяне часу на вольнае студэнцкае жыццё, таму што я ўжо где-то з сярэдзіны першага курса пачаў працаваць у рэстаране там і так далей, і студэнцкае разгульнае жыццё я бачыў ужо ўвечары, калі прыходзіў з работы, а там ужо ўсё съедзена, выпіта, і так што... Дзе ж тут гулі на галодны страўнік? Нет, гулей не было зусім. Я такі даволі сур'ёзны чалавек, атрымліваецца, у такім маральна-эстэтычным такім бачанні. Пра разврат Александра Сергеевича мы не почитаем. Только я слышал что-то там, а гэта гуляю, з гэтым, але ж з гэтага склаліся некаторыя гісторыі. Ну, і яшчэ, каб чытачу стала цікава, і каб ён не думаў, што гэта все здаралася са мной, я вам скажу, што все-таки, я ж пісьменнік. Я ж придумываю. Гэта не, як это называется, не мемуары. Все ж таки, вы скажите, мы правду, што з сябе ўяўляе музычная тусовка Беларусі. Можна скласці. Хто там з кім спіць, хто там што робіць. Я просто да чаго, мы сможем даведацца. Я недавно даведаўся, што пра мяне ходзяць чуткі, што я пэўны час сядзеў на ігле. Прычым конкретно, моцна. Так может быть, там мы доведаемся, что разом со мной там сидел Сапега, Вольский, Ворошкевич, там еще кто-нибудь, Кася Комоцкая. Не, я так думаю, что если мы сидели на игле, то уже, нас не было давно-давно. Это же зразумела. Про имёны я хочу сказать. Есть история, якія цалкам я взял и просто, литературно записал. А есть история, которые там починалися, так цікаво для меня, и ничем не скончивалися, и я уже додумывал. И таких, шмат историй. Я так думаю, что 50%. Тому я вам кажу, не лічыце, што гэта все правда, гэта мемуары, гэта там много чаго прыдумана. Все одно, конечно, цікава почитать. Але ж одна гісторыя добрая, калі одна вельмі знаёмая джазовая спявачка прачнулася пасля джазовага фестываля у ложку і заўважыла, што яна паміж двумя вельмі знакамітымі джазменамі. Руку сабе, а яна ў джинсах, і кажа: ай, жаль, такое джазовое трыо праспалі. Гэта было на самай справе, але ў кнізе я напісаў маладая джазовая спевачка, таму што знаёмыя джазовые все знаюць, хто это. А вы дадумаецесь, хто? А мне цікава, калі ідуць такія музычныя тэрміны, такое джазовае трыо атрымалася, ці яшчэ гісторыі такія музычныя, якія зразумее музыкант, альбо чалавек, які там блізкі да музычнай тусоўкі, а шараговы беларус, які музыку слухае, там на ўзроўні лепса якога-небудзь не далей. Папсы. Да, папсы. Ён зразумее, пра што вы пішаце? Не. І я уже спраўджаў гэта, лежачы у больницы, я где-то там 6 гадоў таму зламаў рэбры сабе, упаў, такі лёд быў, упаў і зламаў. І лёг у больніцу і взяў з сабой кніжку. І думаю, пачытаю хлопцам з аўтазавода свае расказікі. Першы прачытаў, яны на меня так подозронно так поглядели, а другі, знайшов простейший такі, прочитав, яны знову поглядели на меня так, як на ворога, і кажуть: стой, зараз мы комсомолку возьмем, анекдоты табе почитаем. І начали читать, рогатать. Гэта значит, я тады зразумеў, що у мяне цехавы гумор. Гэта, цехавы маецца на ўвазе, не цех трактарного аўтазавода. Так. Цех музыкаў, пісьменнікаў, мастакоў, так і так далее.
Ну, то есть, На атрымліваецца... жаль, я б хотел быть як Горват. Вот сняли с языка, то есть у поп-культуру такую литературную не трапили. Не могу. Не разумеюць меня широкие слои населения. Ну, ладно, але ж из музыкаў, людей творчых на аўтограф-сессию тоже добрая такая чарга можа выстроиться. Но я маю надею такую, что все-таки коли 11-го, да? Так? 11-го придут все, ну не все, а, скажем так, что будет целый натоўпу. Трэба заінтрыгаваць, што 11 лютага, да. Там ёсць пра кожнага праўдзівая гісторыя, якая выкрые всю вашу існасць. Прыйдзеце, пачытаеце пра сябе, калі возьмеце кніжку, атрымаеце аўтограф. Я могу разам з аўтографам указваць нумар гісторыі пра таго, хто будзе... Дзе пра яго? Так, тут пра Вольскага, тут пра Круглову. Калі учора, я зараз не падпісваю, не дару нікаму кнігі, таму што чакаю на прэзентацыю, так? Але ж, ну, ёсць такія выпадки трэба подписать. И вось я недавно, вчора или позавчора подписывал и прямо указал там, твоя история номер такая-то и номер такая-то. Зараз можно чакать, что человек, ну, уже пошел домой, сел, прочитал, и зараз чакая презентации, как прийти. О, я боюсь. Так. Я боюсь, что может такое кому-то не зайсти. А однойче кабеце, с которой працую, зачитав, яна каже, так это не я. Какие у меня цыски великие? У меня нормальные цыски. Я говорю, и снова стал распавядать, что я брал той образ, цікаво, там другая частка была цікавая. Я говорю, это же не про тебя. Не, и тут не про меня. Ну, это не значит, про меня. Ну, люди разумеют так, что я з их ровно пишу. Не, люди, я, отсотков 50 я придумываю. Так что успокойтесь. Александр, давайте до таких больше практично-матэрыяльных боку вот все ж таки пісьменства. Найперш, зараз такая ситуация, на жаль, что книжку, ну, часцей за ўсё аўтар павінен выдаваць за свае грошы. Ці збіраць грошы праз краўдфандинг. Вельмі рэдка выдавец бярэ на сябе выдаткі на друк. Вот нават Горвата выдавец быў у нас у гасцях, Іван Кобзік, і казаў, што вот я пралічваў рызыкі, ці мне ўсё ж таки за свае грошы друкаваць, ці вот неяк прыдумляць нешта. У вас як? У меня такая гісторыя, у меня ёсць сябры, якія зарабляюць, ну, трошки побольше, чым я, і дапамагаюць мне ў правядзенні конкурса «Барабанны біт». Гэта Іван Шумскі, кампанія «Рэгула». Ён дапамагае, дарэчы, яблычнаму чаю і усім праектам, звязаным з культурай Беларусі, з музычнай культурай Беларусі. И мне неёмко неяк, простите, зараз, когда я просил на барабанный бит, я кажу, Иван, тут назбирав на книжку истории, поможешь? Ну, конечно, помогу. И он помог, и великий дякую тебе, Иван. И Юра Рогажинский, яго сябра, так само яны разом кіруюць кампаніяй. Ну, вось і гэта атрымалася, але гэта небольшие, невялікія грошы. Я надрукаваў толькі 250 асобнікаў. Так. Калі будзе попыт, так я яшчэ надрукую. Але ўжо надрукую за свае ўласныя грошы. Потому что... Тым не менш, вот мне просто цікава, вы выдаючы, ну, зразумела, вам самому, ну, як кажуць, каціць пісаць. Так. Вам цікава гэта для сябе чыста. Так. Выдалі кнігу, вы ўсё ж таки разлічваеце, што будет прадавацца, што вы на гэтым заробіце. Ці гэта вот чисто для сябе, і я зараз вот знаёмым падару, каб у них вот памяць пра мяне была. Так яно і праходзіць. Я не зарабляю нічога. Можа, я на автограф-сесіі буду прадаваць кніжкі, таму што, трэба купіць нешта там для гасцей. Мінеральнай вады. Самагонкі магу купіць. Я не ведаю зараз. Яшчэ у працэсе, так сказаць, пошукаў, што ўзяць там. Напой же ж павінен
павінен адпавядаць зместу кнігі. Можа. А у іх, дарэчы, у мараканцаў вельмі добрая самагонка, падобная на нашу. Ну, таму вось задумайцеся, што Я вас, думаю, што што вас беларускія музыкі, якія Чакай. прыязджалі туды працаваць і навучылі іх. Не, нам бармены рассказывали, и потом нам давали поспытать. Вельми подобное. Ну, я хочу вот что сказать, что я хотя бы отбить гэтые затраты по столу. Все. Коли я закрою эту сумму, и мне больше не треба. Може яшчэ назбираю на асобников 100, как бы дозаказать. Вот и все. У меня таких великих планов нема. Ну, то есть, премию Гидройца отрывать. Не, Дмитрий, ну что вы кажете? Это же такое... Это, ну, профессийная литература. А я занимаюсь... Это, ну, я в огуле, когда кажут, ты же письменник, не, я збиратель истории. Это нечто другое. Не, у меня получается складать у радок словы и получается отрымливаться цікаво. Але это все. Я ведаю, что такое письменник. Это такая праца, что я б не потягнуў і ні по таленту, ні по жаданню гэтым займацца. А ёсць якія-небудзь водгукі, ну, можа, пакуль яшчэ на гэтую трэцюю кнігу няма, на папярэднія кнігі, там не сяброў, якія прачыталі і там сябе дзе-то там знайшлі гісторыю пра сябе, а вот, ну, не ведаю, там якіх-небудзь крытыкаў, якія, можа быць, там пастылі што-небудзь там прааналізавалі, сказалі вот тут. Толькі сябры, ніхто з прафесійных, ну, все ж разумеюць, што за літаратуру. Это такая літаратура ось такого плана анекдотов. Ну, что ты будешь критиковать, ну, критик профессийный, будут анекдоты, ну, ясно, что нет. Ну, вы неяк так ставитесь до своей творчости. Нормально я ставлюсь, так разумно ставлюсь. Нема у меня этих зорок, жадання стать ким-то там. Не, я роблю свою справу, я займаюся выкладаннем барабана в университете. У меня это добро отрымливается. Я, ну, могу сказать, что добро, потому что и барабанный бит я веду уже, колькі, 13 годов уже. Ну і вось гэта мне, вось у гэтым я лічу, што я 10 дастойны там называцца беларусам, што я вот раблю для нашай беларускай культуры нешта такое добрае. А гэта больш для сяброў. Але калі вам цікава, так і мне, ну, прыемна. Так. Шмат гавораць пра тое, што зараз ужо не тое, што там нават беларускую літаратуру не чытаюць. Вогуле там літаратуру асабліва не чытаюць людзі. От думаючы пра тое, што вот такое стаўленне да літаратуры, да кнігі, от не было, ну вот выдам, а ніхто не... Ну, вот. А вось і не. Я, вот, дарэчы, я чытаю беларускую літаратуру, і вось яшчэ здарылася. Одна молоденькая жанчына ко мне приходила, я ей давал 2 книжки, потому что она зараз поедет в Индию, она працуе в Индии, белорусская, але там выкладае фортепиано, так? И она каже мне: великий дякую, Александр, за книги, я, ну, в огуле зараз мало читаю, а тут за один раз прочитала, а потом мне пише уже в Фейсбуку, что а які раздел на беларускай мове? Гэта найлепшае, што я чытала. Так што, ну, і мне здаецца таксама, што цікава атрымалася на мове. І яшчэ раз вялікі дзякуй, Сергей, табе. Дякую. Вот, дарэчы, можна, я так подумаў зараз, такую чэндж такі зрабіць. Вот вы подарыце кніжку Андрею Горвату с таким, ну, как бы, намеком на тое, каб ён вам свою кніжку подараваў. Могу. Так і напишем яму ў Фейсбуку, што Сапега для Горвата хай прыходзіць на прэзентацыю. Да, пакінуць. І пакінуў у рэдакцыі Еўрарадыё кніжку, хай прыходзіць у рэдакцыю. А можна і так. Не, ведаеш, калі так зрабіць, то кніжка забярэцца, а ён не прыйдзе, напэўна. Вот гэта хутчэй. Кніжка не прападзе, але я зараз, гэта я табе прынёс, яшчэ Маша Ярыя прынёс. Больш я нікому да прэзентацыі не раздаю кніжкі. Таму што, ну, гэта ж, ну, размываецца, ну, сэнс мерапрыемства. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што 11 лютага у кнігарні Логвінаў Александр Сапега прэзентуе сваю новую 3-ю ўжо кнігу пад назвай «Маракеш.
цікавыя смешныя гісторыі з рок-н-рольным пахам. Яшчэ так да назвы такая рассказ о жизни джазмена Марокко, о запахах любви и страсти. Дзякуй вялікі, чакаем усіх 11 Александр Сапега, Дзякуй, Дмітрий Зміцер. Лукашук. Шчасліва.